Нядзельны дзень, адпачынак з наборам станоўчых эмоцыяў. Хацелася б, каб так і было часцей. Хаця, канешне, выходныя не падстава, каб сыходзіць ад праблем. Вось пра што ў нашым сённяшнім выданні. Дождались. Прэзідэнт Зеленскі нагадаў беларускаму дыктатару пра рэтрансляторы і сказаў, што ведае, дзе яны. Бо беларускі агрэсар падазрона маўчыць, як звычайна высунуўшы наперад гідкую прапаганду. У нас не будзе іншага выйсці, як біць па тэрыторыі Беларусі, калі Лукашенко не выканае умоваў Украіны. Ваенны эксперт Роман Світан патлумачыў, што канкрэтна меў на ўвазе прэзідэнт. Патрыарх Кірыл прыехаў у Берасці. Гэта свята для Беларусі ці лішнія клопат і фінансавыя выдаткі. Пасля сяброўскай прапановы прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага дапамагчы самаабвешчанаму беларускаму дыктатару знішчыць расійскія рэтрансляторы на сваёй тэрыторыі, ды не адкладваць справу ў доўгую скрыню і зрабіць гэта ўжо праз тыдзень, у Менску занерваваліся не на жарт. А ў прапаганды ўвогуле дахі пазносіла. Тебе неделя, чтобы протрезветь. Тыжня. Уже слова не произносишь. Совсем уже охренел угрожать Александру Лукашенко. Такой хвалі сапраўднага хамства не лілася з ядавітых ртоў даўно. Яно і зразумела, спужаўся не толькі Лукашенко, адчуваюць свой капец і служакі рэжыму. Толькі на намер Украіны гэта аніяк не паўплывае. Сказана, зробяць. Білорусь. Україна неодноразово давала сигнали, що втягування Росії у цю війну ще Білорусі може призвести до вкрай небезпечних наслідків. Зокрема, ми зафіксували, що вздовж нашого кордону на території Білорусі встановлене спеціальне обладнання, яке працює на Росію, на росіян, і яке допомагає росіянам завдавати удари дронами по нам, по нашій території. Ми в Україні знаємо про 4 такі ретранслятори в Білорусі, саме у Гомельській та Брестській областях. Саме завдяки такому обладнанню завдавались удари по Житомирській, Рівненській, Волинській областях, по нашій енергетиці, по нашій залізниці, по звичайних містах, по наших селах. Білорусь має час, щоб демонтувати це обладнання. Також ми знаємо про кожен завод у Білорусі, який працює на Росію і працює на цю війну. Кожне підприємство, яке постачає компоненти для російської зброї, для бронетехніки, для ракетних систем. І також підприємство, що постачає Росії пальне на війну, це все втягування. Втягування Білорусі в війну. Україна не хоче цього. І ми попередили фактично керівництво Білорусі, яке впливає на відповідні події. Загалом, тільки за січень-травень постачання бензину з Білорусі в Росію зросло в 13 разів. І якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року, дизелю утричі. На жаль, це допомагає Росії адаптуватись до тиску і не наближає мир. Має бути навпаки. Мир має наближатись. І Білорусі варто робити ті речі, про які говорить її фактичне керівництво неофіційними каналами, щоб ми в Україні дійсно бачили, що Білорусь дійсно проти цієї війни. І удар трапіў у нерв. Лукашысцкая прапаганда выбухнула так, што не тое, што падгарэла, а насамрэч зарава ад падпаленых крэслаў было відаць за 1000 кіламетраў. А іх ручныя эксперты ў двукосці раскручваюць страшылку. Разам з Украінаю ў Беларусь улезуць суседзі па НАТО і пайшло-паехала да ядзернай вайны. Маўляў, уставай, краіна народная. Толькі нагадаем гэтым стратэгам, Пуцін з усім арсеналам 5-й год не можа прыкрыць нават Маскву, па якой дроны б'юць як па мішэні. На справе ўсё прасцей. Захоча Лукашенко адключыць тыя глушылкі за тыдзень. Вось толькі сам ён яшчэ учора грозна вяшчаў на ўвесь свет, а цяпер быццам бы вады ў рот набраў. Задумаўся. Цішыня. Яно зразумела, чым адказваць, калі галоўны гонар беларускай арміі зараз новы магутны Утала-дрон. Тэхналогіямі ад 2015 года асабліва не навырабляешся. Праўда, сёе-тое заварушылася. Па Менску навошта ж пракацілі Мі-26, найбуйнейшы серыйны верталёт планеты. Куды? Ніхто не ведае. Не іначай, як грозны адказ рыхтуюць. Зразумела, не адзін прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі завочна размаўляе з Лукашэнкам. На камандуючага сіламі беспілотных сістэм Роберта Броўдзі Мадзяра прапаганда нешта забаялася лаяць, бо ведае, мужчына сур'ёзны, сказаў зробіць. Узгадаў пра няўтаймаванага пакуль беларускага дыктатара і яшчэ адзін ваенны эксперт, палкоўнік узброеных сілаў Украіны ў запасе Роман Світан. Ён таксама без асаблівых пяшчотаў нагадаў Лукашэнку пра абавязак зрабіць тое, што сказаў Владзімір Зеленскі.
Это ретрансляторы, которые позволяют российским операторам, самое интересное, они могут находиться в любой точке Земли, не говоря уже там о России или еще где-то. Ретрансляторы, через которые управляются российские дроны, причем дроны оперативного уровня, под оперативным управлением на глубину 150-200 километров. Потому все наши северные области, это Волынская, Роменская, Житомирская, Киевская, Черниговская, они как раз попадают под вот такое прямое управление, по крайней мере, этими дронами, вернее, через эти ретрансляторы этими дронами. И россияне на глубину практически всех этих областей, буквально до границы, южной границы этих областей, могут выполнять боевые задачи. И выполняют, самое интересное. Конечно, узброеныя сілы Украіны і гэтым дронам процідзейнічаюць, але ж гэта вымагае і шмат дадатковых высілкаў і часу. Да, часть дронов мы сбиваем, большую часть мы сбиваем. Но если бы на белорусской территории не были бы расположены эти ретрансляторы, которые светятся в радиодиапазоне, как новогодние елки. Их же видно, слышно, то есть наша радиоразведка легко срисовывает места расположения этих ретрансляторов, управляющие сигналы. Мы даже видим глазами, так сказать, российских операторов непосредственно через камеры этих дронов, на которые они направляют. Так само пан Светан нагадал, что подобные операции Украина уже проводила ранее. Дело в том, что эта угроза нейтрализована средствами радиоподавления, так называемого. Но сами ретрансляторы остались, и мы не всегда это радиоподавление, оно же тоже не в 100% случаях работает. То есть часть каких-то дронов заходит аж на запад нашей страны и бесчинствует там. Потому здесь без уничтожения, полностью уничтожения самих ретрансляторов, тут вариант, конечно, оптимальный, чтобы Лукашенко дал команду. Ему всего лишь дать команду их потушить или снять, и чтобы за них забыли, по крайней мере. Если он этого делать не будет, нам деваться некуда, придется их уничтожать. Украина максимально закручивае гайки на паўночных рубежах і рыхтуе гарачы прыём у выпадку правакацыі. На фоне пагрозы новага наступу памежная служба Украины на чале з генерал-майором Валерыем Ваўрэнюком зладзілі інспекцыю памежных з Беларусю раёнаў Валыні і Ровеншчыны. Генерал асабіста прабраўся ў самыя дзікія і глухія месцы: палесе, непраходныя лясы, дрыгву і балоты. Гэты складаны прыродны рэльеф, які сам па сабе з'яўляецца смяротнай пасткай для любога войска, зараз пераўтвараюць у непрыступны рубеж. Ваўрэнюк праверыў працу замаскіраваных камандна-назіральных пунктаў, стан інжынерных збудаванняў і гатовасць жалезабетонных фартыфікацый да адбіцця магчымай атакі. Было вырашана дзейнічаць на перарэз. На мяжы разгортваюць сістэмы татальнага дыстанцыйнага відэаназірання. Кожны метр будзе як на далоні. Таксама выстаўляюць найноўшыя сродкі радыёэлектроннай барацьбы для поўнага глушэння беспілотнікаў. Паўночны кірунак прыкрыты больш чым надзейна. Калі ваенныя з боку Беларусі ці расійскія акупанты зноў сунуцца праз мяжу, яны імгненна патрапяць у пастку зменных палёў і дронаў. У Берасці прыляцеў шэф маскоўскага патрыярхату і ўсяе РФ Кірыл. Ваше святейшество, мы рады приветствовать вас на гостеприимной Брестской земле. В знак уважения примите от нас эти цветы и пирога. Спасибо большое, благодарю. Спасибо. Владыка, Господи. Очень рад. Ты, Господи, Владыка, видишь, очень рад. Рады приветствовать на героической Брестской земле. Спасибо большое. Я тоже очень рад. Добро пожаловать. Этой возможности. Очень всегда любил и люблю посещать Беларусь. У Гундзяева і так ахова ледзь не падобная на пуцінскую, але і верыць у тое, што яго аб мяне адмаўляецца. Ужыўшы празмежныя меры бяспекі, Кірыла сустракаў старшыня берасцейскага аблвыканкаму Пархомчык. Сваю арыю маскоўскі госць плануе прапець ужо сёння раніцою, а 22 чэрвеня яго падвязуць у берасцейскую крэпасць. Але што гэта было? У горадзе над Богам папярэдзілі замах на патрыарха? Перакрыцці, праверкі, расійскія сцягі на вуліцах. Чакалі быццам бы не святара, а як мінімум прэзідэнта. Пад пагрозай замаху мясцовых папоў раптам абавязалі прайсці праверку па цэлым спісе аналізаў. Быццам не на літургію рыхтуюць, а ў атрад касманаўтаў запісваюць. Таму ў сетцы ўжо не сціхае рогат. Да такога, відаць, патрыарха і падысці можна толькі з даведкай аб поўным здароўі. На ранейшых ягоных візітах, гавораць святары, нічога падобнага і не было. Яно і лагічна. РПЦ даўно не царква, а філіял Крамля. Вось і сустракаюць яе кіраўніка не як пастара, а як намесніка з метраполіі. Каму радзіма, а каму ўсё тая ж матухна Масква. І на гэты ранішні час у нас пакуль усе тэмы. Далей плануем падвядзенне вынікаў тыдня, сярод якіх, канечне, будзе і свежая інфармацыя. Да сустрэчы ў вячэрнім эфіры.